Журавлёва Алеся, вучаніца 9 класа, дзяржаўнай установы адукацыі, Матнявіцкі яслі сад, базавая школа Чечерскага района. Ніна Шклярова, вішня ўсё ж цвіце. Чалавек у вішні запытаў: «Ці ж цябе я снегам не ўкрываў? Ці ж цябе вадой не паліваў? Кожны год ты вішня расцвітала, ягадамі ўсіх ты частавала. Дык чаму ж цяпер, на жаль, на зямлі зялёныя ляжаць?» Адказала вішня чалавеку: «Для чаго мяне ўкрываў ты снегам, паліваў вадой? Каб ты расла і не ведала ніколі зла. Дык навошта голле заламалі, заердзецца ягадам не далі? Не, зялёным вішням больш не спець. Да і нашто расціць мне іх? На смерць?» Цягнік ішоў. Спявалі дзеці, ляцелі ў неба адгалоскі. Вязлі дзяцей у лагер смерці. А дзеці думалі у вёску. Яны лавілі ў жмені вецер, услед махалі ім бярозкі. Усё бліжэй быў лагер смерці. А дзеці думалі, што вёска. «Ратуйся, Корчак, кінь дзяцей!» Яму давалі гэткі шанс. Не ўсе нягоднікі яшчэ. Адзін у доктара адказ. І вось прыехалі нарэшце. Заціхлі песен адгалоскі. Трывожна паглядаюць дзеці. Хіба ж такой бывае вёска? Чаму яна нібы не мае? І кветак тут чаму няма? Чаму кароў няма лягаю? Працяжнага не чудна му? Чаму тут птушкі не спяваюць? Не чуецца дзіцячы смех. Адны фашысты тут гуляюць, ды чуецца аўчарак брэх. Можа, было б лепей нашым дзецям, каб іх не было зусім на свеце? Можа, шчаслівай была б вішня, каб яна з-пад кораня не выйшла? Калі гора засцілае свет, страх бярэ за роднае дзіця, што народжана на белы свет і яшчэ не ведае жыцця. І ўсё ж я з вішняю не згодна, хоць і маці з ёй мы ўдваіх, бо жыццё даецца нам прыродай, як на цэлы век, так і на міг. І якраз настолькі, каб паспець для жыцця, а значыць, для дзяцей, хоць на момант пераселіць смерць. Паглядзі, а вішня ўсё ж цвіце. Хай там расцвітаюць вішні, дзе ворагі некалі ішлі. Хай дзеці ніколі лішнімі не будуць на гэтай зямлі. Ідуць яны, сонца ў зрэнках, ва ўсім давяраюць свету. Іх крокі такія маленькія, а чуе уся планета. Розныя дзеці, розныя. З
вачами, як квітки розныя. І ўсім патрэбна усмешка, кірпатым, шчарбатым, пацешным. І дзе б яны не раслі, дзеці, жаданне зямлі, жаданне быць бессмяротнай, салюты вітаць над краем. Калі пад сцягі награды дзяцей на руках знімаюць. І я з дачушкай задачы рашаю, страчаю вясну. Але чаму стала бачыць так часта я сны пра вайну? Вайны я зусім не знаю. Дачушка моя таксама. Малая яна пытае: вайна мяне любіць, мама? І зноў у сэрцы трывога. Куды ж мне яе падзець? Вайна не любіць нікога, хіба што одну толькі смерць. Заходзіць і ўсходзіць сонца, ці ўсіх цяплом сагравае. Дзеці, шчасце